У вузкае кола людзей, якія атачаюць Александра Лукашэнку, вярнуўся знаёмы твар. У красавіку Лукашенко прыняў удзел у суботніку, і там заўважылі адну яго вельмі цікавую старую знаёмую. Маладая жанчына на фота Паліна Шуба, мадэль, тэлевядучая і вельмі блізкая сяброўка Лукашэнкі. Зараз мы вам раскажам, як адзін танец можа змяніць усё жыццё і прынесці вельмі добрыя дывідэнды у выпадку, калі ты прыгожая маладая дзяўчына ў лукашэнкаўскай Беларусі. Паліне Шубе 34 гады. Родам яна са Старых Дарог. Гэта маленькі горад у Мінскай вобласці. Сям'я звычайная. Бацька ўзначальваў раённыя электрасеткі, а маці працавала ў цэнтры сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Дзяўчынка добра вучылася, была сімпатычнай, танцавала ў народным ансамблі. І ў 2001 годзе гэта прынесла першыя вынікі. У Старыя Дарогі з візітам прыязджаў Лукашенка, і Паліне, як выдатніцы, даверылі ўручаць яму кветкі. Шубе тады было ўсяго толькі 13 гадоў. Гэта была яе першая сустрэча з Лукашэнкам, але далёка не апошняя. Ужо праз пару гадоў Паліна вырашыла пайсці ў мадэлі. На пачатку 2000-х у Мінску была такая мадэльная школа «Тамара», якой кіравала адна з першых беларускіх мадэлек Тацяна Ганчарова. Гэтая школа ў 2003 годзе ладзіла конкурс «Твар новага стагоддзя», шукаючы так новых дзяўчат. Ім даслала сваё фота 15гадовая Паліна, і здымак адразу надрукавалі ў савецкай Беларусіі. А дзяўчыну ўзялі на афіцыйную працу ў Тамару. Але і вучобу Паліна не кінула, скончыўшы школу з залатым медалём. Пасля паступіла ў Беларускі дзяржаўны тэхналагічны універсітэт на спецыяльнасць эканаміст-маркетолог у дрэваапрацоўчай галіне. Сумяшчала вучобу з кар'ерай мадэлі і была нават натуршчыцай. Вы, можа, не ведалі, але скульптура Паліны Шубы фактычна стаіць у цэнтры Мінска. На фасадзе тэатра оперы і балета бачныя дзве музы. Адну з іх, Мельпамену, музу трагедыі, ляпілі якраз з Паліны Шубы. Яшчэ падчас студэнцтва Шуба пачала ўдзельнічаць у конкурсах прыгажосці, як беларускіх, так і міжнародных. Гэта хутка прынесла ёй нашмат больш карысці, чым добрая вучоба. За мяжой дзяўчына поспеху не дасягнула, а вось у Беларусі яе заўважылі. Ці, дакладней, заўважыў адзін канкрэтны чалавек. У 2008 годзе Шуба трапіла ў лік 12 фіналістак конкурсу «Міс Беларусь». Пасля фіналу ўсе ўдзельніцы накіраваліся на банкет у гасцініцу «Планета». Там прысутнічаў і Лукашенко. Пасля ён сам расказваў, што Шуба нагадала яму пра іх першую сустрэчу. С 12 лет знаю, как тебя. Почему? Потому что когда я приехал президентом в один городок, она, детишки маленькие, она вручала мне цветы, что фотографию нашли. Цветы вручала. И так случилось, что мы встретились как-то, а я вас знаю, Александр Иванович. И мне рассказала об этом. Я говорю, ну, очень приятно. И вот так раз за разом. Затым Шуба перавялася на заводчку і на нейкі час з'ехала ў Маскву. Мадэлі там атрымлівалі больш, і Паліна вырашыла зарабіць грошай на ўласную кватэру. Заставацца ў Расіі яна не хацела і праз пару гадоў вярнулася ў Беларусь. Ужо ў 2011 годзе на рэспубліканскім выпускным балі Шуба танцавала асабіста з Лукашэнкам. З гэтага моманту яе кар'ера імкліва пайшла ўгару. Паліну па адукацыі эканаміста дрэваапрацоўкі адразу ўзялі вядучай на БТ. Что случится со мной через 1000 лет? Или вот, например, через год или 10? Он когда-то сказал, ничего у нас нет. И не будет уже ничего. Не надейся. Але яе адносіны з Лукашэнкам працягнуліся. Прычым яны былі вельмі блізкімі. Мы не кажам пра нейкую рамантыку, таму што прамых доказаў гэтаму ўсё ж няма. Але Шуба стала пастаяннай спадарожніцай Лукашэнкі. Кіберпартызаны падзяліліся з нашай нівай звесткамі з базы перасячэння мяжы. І вось што вынікае.
У 2012 годзе Паліна Шуба ездзіла з Лукашэнкам у Кіеў, дзе праходзіў фінал чэмпіяната Еўропы па футболе. У 2013 была з ім у Кітаі, а ў 2014 у сталіцы Казахстана Астане. Шубу і Лукашэнку заўважалі разам і ў Беларусі. Напрыклад, на трыбуне чэмпіяната свету па хакеі 2014 года ці на фінале конкурсу прыгажосці «Міс Беларусь» у 2016. Паліна аж 3 разы лётала з Лукашэнкам у Арабскія Эміраты у 14, 17 і 19 годах. Гэтыя паездкі Лукашэнкі называлі яго закамуфляваным адпачынкам. Ён ездзіў нібыта па нейкіх справах, але амаль ні з кім не сустракаўся. Затое шмат вандраваў па краіне, вельмі хваліў мясцовыя славутасці і архітэктуру. Ды што там вандроўкі? Лукашэнка браў маладую прыгажуню нават да сваёй цёшчы, Алены Жаўняровіч. Жанчына сама паказвала журналістам Тутбай фота са свайго альбома. На здымку Лукашэнка, яго старэйшы сын Віктар, набліжаныя да цела бізнесмены Шакуцін і Цяцерын, шакуцінская пратэжэ спявачка Ланская, а таксама доктарка Лукашэнкі Святлана Канашэнка. Разам з імі і Паліна Шуба. Яшчэ адзін цікавы факт пра дзяўчыну. Аказалася, што яна мае службовы пашпарт. Гэта спецыяльны дакумент, які выдаюць перадусім дзяржслужачым, якія не маюць дыпламатычнага статусу. Напрыклад, такі дакумент можа мець намеснік міністра альбо кіраўнік аддзела нейкага ведамства. Службовы пашпарт фактычна дае чалавеку функцыянальны імунітэт за мяжой, то бок абараняе ад адказнасці перад законам краіны, у якой знаходзіцца яго ўладальнік, але толькі падчас выканання службовых абавязкаў. Якія там службовыя абавязкі маглі быць у спадарыні Шубы, мы дакладна не ведаем, але відавочна, што атрымаць такі пашпарт яна магла толькі на асабісты загад Лукашэнкі. Дарэчы, службовы пашпарт не адзіны падарунак Паліне. Беларускі расследавальніцкі цэнтр заўважыў, што ў 2019 годзе праз фірму лукашэнкаўскага сябра Цяцерына Шуба атрымала аўтамабіль маркі «Міні» коштам у 26 000 еўра. Тады ж дзяўчына пайшла на павышэнне на БТ. Яна стала намесніцай кіраўніка аддзела выпуску навін. У тым жа 19 годзе яна зноў была на рэспубліканскім балі і зноў танцавала з Лукашэнкам. Великолепно! Великолепно, дамы и господа! Выглядала, што ўжо ў апошні раз, бо блізкае сяброўства з Лукашэнкам не перашкодзіла Шубе завесці ўласную сям'ю. У 15 годзе 27-гадовая Паліна выйшла замуж за 35-гадовага Валерыя Шапчыца. Ён былы сілавік, служыў у вядомай часці спецназа нумар 3214. Пасля ён скончыў Лукашэнкаўскую акадэмію кіравання і працаваў на адміністрацыйнай пасадзе ў хакейным клубе «Дынама Мінск». Сёння Валерый Шапчыц узначальвае прыватную транспартную фірму, а Паліна Шуба ў 2022 годзе нарадзіла двойню і на нейкі час сышла з эфіру. Ролікі з ёй і дзецьмі з навагоднім віншаваннем сёлета паказвалі на БТ. Мира, добра и душевной гармонии в новом году. У канцы таго ж 22 года Шуба вярнулася на тэлебачанне, але апошнім часам разам з Лукашэнкам яна ўжо не свяцілася. Да гэтай вясны і красавіцкага суботніка, дзе яны разам саджалі дрэвы. Прычым Шуба не стаяла ў агульных шэрагах працоўных. І выглядала, што дзяржаўныя СМІ мелі указання не акцэнтаваць яе твар. Сумесных падарожжаў у Шубы і Лукашэнкі хутчэй за ўсё больш не будзе, і ўзрост у яе ўжо не той, і дзеці. Але ў коле набліжаных да Лукашэнкі Паліна Шуба застаецца, і танец працягваецца.